Спачатку была цемра, і жах, і холад, але было дадзена людзям святло. Толькі яны не змаглі правільна выкарыстаць гэтае багацце. І тады прыйшоў той, хто зможа дапамагчы людзям зберагчы іх будучыню. Імя яму – энергазберажэнне. З самага дзяцінства нас вучыць простым правілам, якімі павінен карыстацца кожны. Пераходзіць дарогу на зялёнае святло, не курыць, не піць, берагчы ваду і электраэнергію. Нам паўтараюць штогод, паўтараюць гэты завучаныя ўсімі словы. І ўзнікае толькі адно пытанне – навошта? Навошта паўтараць гэта з году ў год, гаварыць пра гэта ўсюды? Навошта? Чаму? Напэўна, таму, каб давесці нашыя дзеянні да аўтаматызму. Да такога аўтаматызму, каб не задумвацца, напрыклад, ці пасаліў ты суп. Дзеянне выконваецца аўтаматычна і хутка забываецца. Але часам так складана выконваць найпрасцейшыя дзеянні. Часам гэта справа трэніроўкі, якая прыходзіць з вопытам. Але пачатак павінны быць пакладзены ў дзяцінстве. Мы ўсе верым у тое, што канец свету не наступіць. А можа лепей верыць у тое, што мы не дапусцім канца свету. Многія кажуць, што эканоміць павінны вялікія прадпрыемствы, якія спажываюць шмат энергіі. А мая лямпачка можа гарэць колькі хоча. Але я лічу, што лепш пачынаць рабіць маласць, чым працягваць гаварыць у цемры. Я не магу сачыць за кожным, і таму кожны павінен сачыць за сабой. Памятайце, зберагаючы энергію сёння, вы захоўваеце сваю будучыню і будучыню сваіх нашчадкаў.